краязнаўцу, перакладчыка, публіцыста, літаратара, якія знаходзяцца ў фондах нашай бібліятэкі, можна пазнаеннем. Перадаю слово нашаму гостю. Калі ласка. Хацелася заўсёды нешта прынесці новае з любого света, уже менее вядомае, потому что сёння далучана да выдавецтва адукацыя выхавання. Не трэба говорыць не дзяржаўнае, а ясна, што з прыватнай чаргу мы сябе пазіцыяніруем як выдавецтва грамадска-палітычнага, планы на заўтра, планы на будучыню. Сёлета мы выдалі, былі розныя пісьменніцкія фронты, розныя арганізацыі.